Іван Меліш «Людзі на балоце». Ганна убачила глушакову з агарода, на якім брала буракі. Як выпрасталася, трымаючы бурак у руцэ, так і засталася стаяць, не зводзячы здзіўленых вачэй з двара. Хоць не пыталася, з аднаго позірку здагадалася, зразумела, чаго прыйшлі неспадзяваныя госці. Ды як жа было не зразумець? Глушакі ішлі ўдвух, бацька і сын. Яўхім красаваўся святочнай паддзёўкай, блішчаў прылізаным чубам. Стары трымаўся так важна, што здалёк было відаць, чалавек ідзе не па абы якой справе. І пры іх пануры, барадаты маўчун Пракоп і сарока Авдоця, сваты, не інакш. Ганна бачыла, як на ганку сарока штосьці сказала старому глушаку, але той толькі кіўнуў, каб не затрымлівалася. Заходзіла хутчэй і яна, нагнаўшы на сабе выгляд чалавека бывалага і сур'ёзнага. Можаце, маўляў, не сумнявацца. Справу сваю ведаю, упэўнена падалася ў хату. За ёй увашлі і іншыя. Здзіўленне прыходу глушакоў сваты было для Ганны першы момант такое вялікае, што яна як бы забылася на ўсё. Не было нават заклапочанасці ці неспакою. Але за гэтым яна заўважыла на вуліцы некалькі маладзіц, што мігам зляцеліся к яе хаце, паглядвалі на вокны, перагаворваліся ўражна. Убачыла сабе, як бы збоку, пад чужымі позіркамі, і ёй стала неспакойна. Прыцягнуліся, нешта трэба рабіць з гэтым, нешта сказаць. Трэба будзе ў хату ісці, паказвацца, стаяць перад імі, перад сватамі, перад старым карчом, перад Яўхімам. Стаяць, чакаць, што надумаюць бацька, мачыха, якую долю вызначыць ёй. Чым лепш даходзіў да Ганны сэнс таго, што звалілася на яе, тым трывожней станавіліся на яе душы. Клопат здаваўся ўсё больш важкім, усё больш грозным. Яна не толькі не хацела гэтага неспадзяванага сватаўства, ёй цяпер было страшна падумаць пра замужжа з Яўхімам, якога яна пасля здарэння ў лесе хоць ні за што не паказала б яму, дзіўна баялася. Яе асабліва трывожыла тое, што глушакі сваты былі не абы якімі, ім не так проста даць гарбуз, паказаць, як ісці туды, адкуль прыйшлі ні з чым, з карчамі ў куранях усе лічыліся, і бацька, і мачыха таксама. Як жа адступіцца ад гэтых сватоў, ад бяды гэтай, каб бацька зразумеў, ухваліў яе, каб мачыха не асудзіла, захопленая думкамі трывогамі, узрушаная невядомасцю, якая прыйшла к ёй разам з карчамі. Ганна ўсё стаяла на агародзе, апусціўшы рукі з закасанымі рукавамі, не выпускаючы бурака.